Вітаю всіх на каналі Монеты і банкноты Республіки Беларусь. У сённяшнім відеогляді хацеў паказаць вельмі цікавы брак 20 копеек узору 2009 году старая чаканка. Тут у нас брак знаходзіцца па рэверсу і маецца вот такі невялічкі такое невялічкае ўздуцце гальванікі. Брак у нас не вельмі дарагі і таму ён не мае такі ж вялікі побыт. Такія бракі знаходзяць падобныя в обігу, но яны не з'яўляюцца арыгінальнымі, так як монеты самыя у нас састаўныя. У чым справа? Яны самыя нарыхтоўкі і сталі, плюс яны пакрыты меддзю і латунню, если гэта, напрыклад, та ж самая двадцатка. Калі яны попадаюць в обіг, яны пачынаюць іржавець, і таму атрымоўваецца вот такі падобны брак. Потым людзі пытаюцца іх прадаць дорага, но гэта не арыгінальныя бракі. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё.